Два индивидуальных предпринимальника из Лидского района подозреваются в махлярстве. Шушинским районным отделом следственного комитета возбуждена криминальная справа по факте заволодания маемостью у особливо буйным померы шляхом злоуживания довером, якое здійснила группа особ. Подозреваемые предпринимальники из Лиды и района 1963 и 1968 годов нараджения. Вызначено, что у красавіку бягучага года яны реализовали одному из молочных комбинатов в Беларуси сепаратор. Дзейнічалі прадпрымальнікі у сродкі 25 тысяч рублёў не перелічылі уладальніку абсталявання. Злоўжываючы даверам, завалодалі імі і выкарыстоўвалі ў асабістых мэтах. Падазроныя доўгі час утойвалі адсутнасць грошай, апраўдвалі іх растрату. На дадзены момант індывідуальныя прадпрымальнікі ўзяты пад варту. Для забеспячэння кампенсацыі пацярпеламу матэрыяльнай шкоды на іх маёмасць накладзены арышт, у прыватнасці на два аўто і набытыя на скрадзеныя грошы 3 квадрацыкла. Расследаванне працягваецца.